Спа-цэнтр «Паўднёвы» на вуліцы воінаў-інтэрнацыяналістаў у Віцебску плануюць адкрыць у наступныя выхадныя. Пра гэта стала вядома на прэс-канферэнцыі, прымеркаванай да дня горада і 81-й гадавіны вызвалення Віцебска ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Па традыцыі 26 чэрвеня запланаваны мітынг, ускладанне кветак і вянкоў на плошчы Перамогі. А ў суботу цэнтр горада ператворыцца ў адну маштабную святочную пляцоўку. Для гараджан і гасцей паўночнай сталіцы майстар-класы, выставы, канцэрты, флэш-мобы, спектаклі, спартыўныя спаборніцтвы, дзень моладзі і работа інтэрактыўных пляцовак. Усяго ў праграме больш за 100 мерапрыемстваў. У святочны для Віцебска дзень у летнім амфітэатры назавуць імёны ўладальнікаў гарадской прэміі «Віцебчанін года». Концертные номера будут сформированы так, чтобы никто, ни зритель не остался равнодушным. Это нацелено будет и на молодежную аудиторию, на людей разного возраста. Ну и, как модно сейчас говорить, хедлайнер, звезда. Это наш удивительный ансамбль «Сябры». К Дню города мы начнем готовиться заранее, и уже на этих выходных, 21-22 июня, пройдет наш очередной фестиваль реконструкторов, который нас погрузит в Средневековье. На нашей площадке парка Мазурина пройдет фестиваль «Плоская гора». Там, конечно же, будет огромный лагерь реконструкторов. Уже более 20 клубов заявилось, и большой концерт в летнем амфитеатре 28 июня. И, конечно же, большая танцевально-развлекательная программа на площади Победы, куда мы приглашаем кавер-бенды. И это будут не только наши витебские кавер-бенды, но и наши кавер-бенды-гости из города Минска. Хедлайнером будет кавер-бенд «Каза Ностра». Я думаю, что действительно вот это вот праздник, пускай это вот этот яркий субботний день, он запомнится. Мы признаемся в любви в очередной раз нашему городу и посвятим ему самые лучшие произведения. Суботнім вечарам на плошчы Перамогі гала-канцэрт папулярных выканаўцаў. Яркім завяршэннем свята стане феерверк. Культурна-забаўляльныя і спартыўныя мерапрыемствы працягнуцца і ў нядзелю 29 чэрвеня.